Пакуль пытанне спынення падачы цяпла з пожыўцам у рэгіёне не разглядаецца. Рашэнне аб завяршэнні бягучага ацяпляльнага сезону прымаецца ўладамі на падставе значэння вонкавых тэмператур, фіксаваных цягам некалькі дзён. Гэтым часам энергетыкамі вобласцізгоднены графік гідраўлічных испытаў і рамонту цеплавых сетак у мішацяпляльны сезон і аэслены даты адключэння гарачага водазабеспячэння ў гарадскіх мікрараёнах. Так іспыты пройдуць у чатырох зонах. Для першай акрэслены тэрмін з 18 па 30 мая. Гэтаы мікрарайён дзевятоўка, грандзічы, раён вуліц Мендзялева, Шорса і пралетарскай. У другой зоне адключэння запланавана з восьмага по 20 чэрвеня гэта тэрыторыя адміні цец паўночная да пушшкоў частка цэнтра горада паўночная прамзона район фарты пярэселка пушкіна 6 па 18 ліпеня гідраўлічныя спыты пройдуць у зоне No три гэта частка цэнтра горада раён вуліцы Захарова праспект касманаўтаў чав четверттая зона з 27 ліпеня по 8 жнюня у У дадзены час гарачай вады не будзе ў занёансскай часці горада. Гэта мікрарайёны вішнявец, паўднёвы прынёманскі, Альшанка колбасіно, олюш, Прынёанская частка горада, а таксама тэрыторыя Ц2, прамзона Аульс.